Чэпна-мазгавыя траўмы, пераломы, удары і рваныя раненні. У Мінздароўя распавялі пра стан 15 асобаў, што напярэдадні пацярпелі ў аварыі ў Бярозаўскім раёне. Аварыя адбылася на 124 кіламетры трасы М1 Е30, Берасця, Менск, мяжа РФ. 56-гадовы кіроўца аўтобуса пры павароце з паласы разгону сутыкнуўся з мікрааўтобусам «Форд». Госавтоинспекция еще раз настоятельно рекомендует водителям быть предельно внимательными и осторожными при участии в дорожном движении. Заранее прогнозировать дорожную обстановку. У выніку аварыі 4 асобы шпіталізавалі ў рэанімацыю бярозаўскай больніцы. Яшчэ 6 пацярпелых знаходзіцца ў траўматалогіі. 5 пасажыраў даставілі ў Івацэвіцкую ЦРБ. Следчы камітэт назваў прычыну пажару, што здарыўся учора на заводзе «Керамін». Паводле папярэдняй інфармацыі ведомства, загарэлася адна з помпаў, у якой адбыўся выцек масла. У выніку пажару моцна пашкоджаная маёмасць і абсталяванне заводу на плошчы каля 40 квадратных метраў. Абышлося без пацярпелых. У намесніка міністра замежных справаў Ігара Сакрэты новая пасада. Лукашенко прызначыў чыноўніка адмысловым прадстаўніком Беларусі ў рэалізацыі дамовы аб гарантыях бяспекі гэтак званай саюзнай дзяржавы. Чым канкрэтна будзе займацца Сакрэта, не называюць. Дакумент аб гарантыях бяспекі падпісалі ў снежні 2024-га. Згодна з ім, Беларусь і Расія абавязваюцца падтрымліваць адна адну ў выпадку замаху на бяспеку саюзнай дзяржавы, у тым ліку з выкарыстаннем ядравай зброі. Каля Асіповічаў вядуцца актыўныя працы для размяшчэння ў Беларусі расійскай ядравай зброі. Пра гэта сведчаць новыя спадарожнікавыя здымкі амерыканскай кампаніі Planet Labs, што апублікавала выданне Business Insider. На здымках заўважаная будаўнічая актыўнасць на тэрыторыі 1405 базы боепрыпасаў пад Асіповічамі. Там апошнім часам з'явіліся новыя абароненыя аб'екты, абнесеныя некалькімі шэрагамі платоў. Для іх усталяваныя антэны сувязі і арганізаваныя укрытыя ўезды. Паводле меркаванняў адмыслоўцаў, менавіта на гэтую базу плануюць даставіць і тут захоўваць расійскую тактычную ядравую зброю. Для гэтага ў паўночна-ўсходняй частцы базы пабудаваны пандус разгрузкі, які, магчыма, вядзе ў схаваны бункер. Яшчэ адна база размешчаная ў саміх Асіповічах. Там захоўваюцца пускавыя установкі сістэмы «Іскандэр», здольныя несці ядравыя боегалоўкі. Расія ўчыніла маштабную атаку на Крывы Рог, падчас якой скінула на горад балістычную ракету і задзейнічала 28 шахедаў адначасова. У выніку удару пацярпела прынамсі адна асоба, цяжка паранены 17-гадовы хлопец. Мясцовыя ўлады зафіксавалі каля 20 трапляняў, цалкам разбуранае прамысловае прадпрыемства. Апроч таго, часова адбылося адключэнне электраэнергіі і перавод сістэмы забеспячэння на работу ад генератараў. Таксама пад атаку расейцаў трапілі жыхары Харкава і Вінніцы. Там успыхнулі пажары, ёсць пацярпелыя. Ёсць інфармацыя пра 4 пацярпелых. Цяпер яны знаходзяцца ў лякарні. Ім надаецца медычная дапамога. Таксама згодна з інфармацыяй, у выніку варожага абстрэлу ёсць трапленні ў жылыя будынкі ў вобласці. ЗША ўжо пачалі новыя пастаўкі ракетаў для зенітных комплексаў «Пэтрыят» ва ўкраіну. Пра гэта заявіў Дональд Трамп у размове з журналістамі падчас наведвання вайсковай базы «Эндрус». Яны, ракеты, ўжо адпраўленыя, яны ідуць з Нямецчыны, а Нямецчына потым папоўніць гэтыя пастаўкі. І ва ўсіх выпадках злучаным штатам усё будзе цалкам аплачанае. У некаторых выпадках нам аплаціць краіна еўрапейскага звязу безпасрэдне. Беларусам, якія вымушана пакінулі краіну з прычыны палітычнага пераследу, варта разглядаць для легалізацыі перш за ўсё краіны еўрапейскага звязу. Такое меркаванне ў эфіры студыі «Белсат» выказала юрыстка Ганна Мацеевская. Паводле яе, такія краіны, як Грузія ці Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, нельга лічыць бяспечнымі ні для сталага пражывання, ні для кароткачасовых наведванняў. Выцягиваць людзей з такіх краінаў будзе супер складана. Мы ўжо маем кейс Васіля Верамейчыка з В'етнама. Так, я бы параўнала менавіта Аб'яднаныя Арабскія Эміраты менавіта да В'етнама. Гэта таксама вельмі небяспечная краіна, і туды не раю ездзіць актывістам. А больш за тое, я больш раю тым актывістам, асабліва хто знаходзіцца ў Польшчы, звяртацца па міжнародную ахову, калі вы яшчэ яе не маеце, і карыстацца магчымасцю, каб вашыя родныя маглі зрабіць польскія візы. Гэта ўжо ёсць працэдура, якая працуе ўжо паўгады, і вы можаце сустрэцца на тэрыторыі еўразвязу. Яны могуць прыехаць да вас, вы можаце, напрыклад, сустрэцца ў Літве,
тым не менш гэта нейкая магчымасць, каб бяспечна сустрэцца для абодвух сторонак, тому что калі мы кажам нават про сустрэчы у Грузіі, як вы таксама казалі, і пагаджаюся, што ведаю про такія выпадкі, Грузія не з'яўляецца бяспечнай краінай для беларусаў, так, і гэта бачна асабліва пасля апошніх выбараў, і на маю думку не варта чакаць першых яскравых негатыўных кейсаў, просто трэба цяпер думаць загадзя, як забяспечыць беларусу бяспеку і атрымоўванне дакументаў у той краіне, дзе ён можа перадусім лічыць на прытулак і ўжо таксама на дакументы, якія як бы заменяць яго беларускі пашпарт. Па свежых дадзеных Белстату ў Беларусі цяпер 1 700 000 маладых асобаў. Гэта амаль на 200 000 менш, як было ў 2020 годзе. Куды яны падзеліся? На гэтае пытанне аўтара старонкі Белсату Сцепана Кубіка адказаў акадэмічны дырэктар даследчага цэнтру БЭРОК Лев Львоўскі. Агулам, паводле экспертаў, у Беларусі дэмаграфічная сітуацыя мала адрозніваецца ад сярэднееўрапейскай. Смяротнасць у нашай краіне паступова змяншаецца. Людзі жывуць усё даўжэй, а вось нараджальнасць вагаецца значна больш. І гэта першая прычына змяншэння долі моладзі ў структуры насельніцтва. Другая – гэта эміграцыя. Вырашыць эміграваць чалавеку ў 50 гадоў, у якога сям'я, пажылыя бацькі, пра якіх трэба клапаціцца, кар'ера, сацыяльныя сувязі, кватэра і гэтак далей, складаней. А маладому чалавеку лягчэй скончыць школу і вырашыць, што паедзе вучыцца ва ўніверсітэт у Еўропу або ў Расію. З перспектывы дзяржавы маладыя людзі – каштоўны рэсурс. Яны ці яшчэ пойдуць працаваць, ці ўжо працуюць, ды мяркуецца, што будуць нараджаць. Але наколькі гэты рэсурс важны, настолькі ён і далікатны, падкрэслівае Львоўскі. Дзяржаве лёгка страціць маладых людзей, бо іх мала што трымае ў краіне. Крытычная ж праблема для Беларусі сёння – гэта звышнізкая нараджальнасць цягам апошніх гадоў. Чым гэта пагражае Беларусі ўжо ў блізкай будучыні, чытайце на belсat.eu. Чыноўнікі ў вышыванках, праваслаўныя світары і савецкія плакаты. У такой атмасферы на ячменным полі каля Хоцімску прайшлі зажынкі, абрад пачатку жніва. Гэтае і шмат іншых атмасферных кароткіх відэа глядзіце на YouTube-канале Белсат Шортс. Беларускае надвор'е гэтым летам не перастае здзіўляць. Гэтак у небе над лугавою слабадою на Меншчыне мясцовыя жыхары учора заўважылі віхраслуп. Відэа сведкаў у нашай рубрыцы без каментара. На сёння метэаролагі абвясцілі па большай частцы тэрыторыі краіны памаранчавы ўзровень небяспекі. Чакаюцца моцныя дажджы і навальніцы з парывамі ветру да 20 метраў за секунду. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў маіх калег у вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся і заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.